Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Хто даўно падпісаны на наш YouTube канал, а я спадзяюся, што пераважная большасць наших гледачоў падпісаная. Ну а калі гэта не зрабілі і для вас гэта бяспечна, то безумоўна подписывайтеся, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропусціць наши регулярныя раз на 2 тыдні сустрэчы с нашим выдатным экспертам, кандыдатам гістарычных навук, маяністам Евгеном Красуліным. Добрый день, спадар Евген. День добрый. Ну что ж, 2 разы мы з вами подступаліся до тэмы нацыянальнага прымірэння. Нават на мінулым нашым стрыме нават подступіліся і один крок у гэтым накірунку зрабілі, але зразумелі, што тэма шырокая і там наскокам за некалькі хвілінаў абмеркавання і асэнсавання не атрымаецца, таму вырашылі адкласці і сёння канкрэтна за яе возьмемся. Але для разгону я б хотел, ведаеце, что закинуть такую тему с актуальшчыны, як так бы мовіць. Сёння распачаўся суд над стендапером Славой Комиссаренко. Ну вось, умоўна кажучы, калі там браць класіфікацыямі гістарычнымі, ну умоўна кажучы, паяц, клоун, там жартаўнік, і вось гэты тыран, цар там ці там князь так пакрыўдзіўся на гэтага вось чалавека, які справа якога просто весяліць людзей, што ну как бы плахі зараз няма, але вось такі завочны суд і гэтак далей. Ось з рэтраспектывы гістарычнага досведу, вот калі паглядзець на гэтую сітуацыю, якой яна вам бачыцца? Бачыцца такое, што я б не называў гэта судом для пачатку, бо гэта ўводзіць усіх ва ўзман. Адразу ўзнікае асацыяцыя, так, з гэтым судовым працэсам, пракурорамі, абвінавальцамі і абаронцамі і гэтак далей, у прысутнасці абвінавачанага з правам быць у курсе ўсёй гэтай справы і знаёміцца з ёй. Ось гэта у нашыя часы і у нашай сітуацыі, калі шмат хто ўвогуле постфактум даведваецца, што там адбыўся нейкі суд, то, канешне, тут трэба новую тэрміналогію выпрацоўваць дзеля пазначэння тых працэсаў, якія ідуць у Беларусі. То есть у прыватнасці такія працэсы, якія чамусьці пазначаюць словам там суд ці словам выбары ці не ведаю яшчэ як. Ось, так что тут, ну, дарэчы, першая асацыяцыя, калі вось вы пачалі пра гэты выпадак распавядаць, у мяне таксама. Раней-то ніякіх судоў нават такіх не было, просто плаха адразу, так, каб не жартавалі неўдала. Дарэчы, гэта можа сучаснае такое ўяўленне, што вось гэтых блазанаў, шутоў за іх неўдалыя жарты адразу цягнулі да катаў. Я думаю, что гэта зноўку такое крышачку скажонае ўяўленне нашага часу, якое таксама народжана шматлікімі жартамі. Всё ж таки раней шутоў, ну, яны маглі б упасць у нелітасць сваіх гаспадароў, но так, каб адразу іх пазбаўляць жыцця, там трэба было, канешне, нешта вельмі сур'ёзнае зрабіць. Так што вось гэтая плаха, гэта таксама наш, ну, скажем так, цяперашні сумны жарт. І ён хутчэй блізкі да нашага ўспрыяцця свету, чым вось да ранейшых часоў, што калі чалавек жартуе над тымі, хто мае уладу, гэта чалавек, ну, фактычна смяротнік. І зноўку звернем увагу, што такое стаўленне да жартаўнікоў, яно хутчэй характэрна для нашага рэгіёнчыку. Ось даўно ж, ну, памятаем яшчэ гэты анекдот, так, савецкіх часоў. Вось у нас, у Амерыцы, кажа амерыканец савецкаму чалавеку: свабода, можна кожнаму выйсці да Белага дому і крыкнуць «Рэйган дурань». На што савецкі чалавек адказвае: у нас таксама свабода, кожны можа выйсці да Крымлю і выгукнуць «Рэйган дурань». Вось неяк такое рознае стаўленне да жартаў, што ў нас, што у іншым лепшым свеце, будзем так яго называць.
Так што гэта падзея, ну, тут, ведаеце, у сувязі з гэтым прыгадваецца яшчэ адна падзея нядаўняя. Літаральна там колькі, можа, тыдзень таму адбылася. Новы пакет санкцыяў, гэтае страшнае слово санкцыі. І ў гэтым пакеціку каго мы бачым? Мы бачым імёны суддзяў, акурат якія ўдзельнічаюць вось у гэтых мутных працэсах, якія чамусьці ўсе пазначаюць словам суд. І вось тут ужо без жартаў тое, што пагражае тым, хто здзекуецца з правасуддзя, хто здзекуецца з людзей, якія трапілі ў лапы вось гэтых самых типа суддзяў. Вось, і гэта, дарэчы, непасрэдна тычыцца і тэмы нашай сённяшняй сустрэчы. Гэта тое, што будзе з гэтымі людзьмі, якія ладзяць гэтыя здзекі, што з людзей, што з прававой сістэмы, што з правоў чалавека і гэтак далей, і з краіны ў цэлым, і з нацыі. Але я хацеў бы тут у працяг звярнуць увагу яшчэ на допіс адной прапагандысткі. Ну, эдаце, як там, нават прапагандыстка тут, можа быць, слова не падыходзіць. Тут лепш адразу падыходзіць фраза з Романа Шварца «Забіць дракона», пра тое, што там горш, гэта лепшыя людзі горада. Так вось, лепшыя людзі лукашэнкаўскага рэжыма, гладкая, піша з гэтай нагоды. Там «дачирикался». Ну и пасля. Персонаж обвиняется в совершении преступлений. Часть 1 статьи 130 Уголовного кодекса. Разжигание расовой, национальной, религиозной либо иной социальной вражды и розни. Часть 2 статьи 367 «Клевета в отношении президента Республики Беларусь», часть 1 статьи 368 «Оскорбление президента Республики Беларусь». Да, Славик, во жизнь у Чик-Чирика ни кола, ни двора. Я, конечно, разумею, что у гладкой там... Ну, такі набор схаваных вось гэтых пасхалак, як кажуць. Да, я про тое ж самае. Я разумею, что у гладкой 2 класса адукацыі, як у дзяцінстве казалі, 2 класса 3 коридора. Так вось, неразуменне таго, Чик-Чирик Никола не двора, а калі казаць, хто такі вот у выкананні Славы Камісаренка Чик-Чирик, то вот что там у того Чик-Чирика. Ну і артыкулы. Ну вось стендапер, які жартуе са сцэны. І тут как бы не разжигание нацыянальнай іншай варожасці, это не про Азаронка. Это вот про жарты со сцены стендапера, оскорбление, вот это вот все такое. Это ж как трэба было покрыўдзіць. Ці так подумали, что ой, сейчас мы как накажем его, а он же ж там покрыўджаны, и вот как нас похвалят за гэта. Ці як вот это вот все это успрымаецца? Не ведаю, дарэчы, гэта калі вы пачалі казаць там гэтыя формулёўкі, там знявага прэзідэнта, я думаю, а дзе Камісаренка пра Ціхановскую чаго казаў. Ось, так што тут зноўку такая разніца в ўспрыяццях таго, што мы цяпер гучым, што чуем і што гучыць у сродках масавай інфармацыі, увогуле ў медыапрасторы, у сацыяльных сецівах. Дарэчы, вельмі таксама паказальная вось гэта розніца ў падыходах. Такое ўражанне, што яны там усе ў залюстэркавым свеце жывуць. І ўсё, што мае знак плюс у нашым свеце, у свеце нармалёвых людзей, у іх адразу перакручваецца на знак мінус і наадварот адпаведна. Но, дарэчы, гэта яшчэ характэрная рыса савецкай прапаганды, валіць з хворай галавы на здаровую. Дарэчы, і цяпер, я думаю, у метадычках гэты метад прапісаны, прапагандыстах, што калі вы робіце нейкую пакасць, вы прыпісваеце гэтую пакасць вось сваім, скажем так, апанентам, праціўнікам. Вось калі вы там узурпуеце ўладу, вы ўсіх зневажаеце, вы рабуеце ўсіх, пазбаўляеце там правоў, волі і гэтак далей, абвінавачваеце іх. І вось, а там хто каго перакрычыць, і вось, дарэчы, таксама гэта жарты жартамі, а гэта вельмі істотны момант у разуменні таго, што адбываецца, і у, скажем так, фармаванні будучыні, нават не столькі фармавання, колькі таго, як гэтая будучыня, па якім шляху яна пойдзе.
Вось калі не даць ацэнку і прававую і навуковую таму, што робіцца цяпер вось з боку рэжыма беларускага, гэта вялікая пагроза, што праз там пэўны час, там праз 10 год, праз пакаленне, гэта ўсё будзе падавацца, што а не ўсё так адназначна, а паглядзіце, там яны змагаліся за праўду, справядлівасць, яны змагаліся супраць знявагі з боку гэтых самых гадкіх дэмакратаў, лібералаў. Вось, ну, карацей, пачытайце допісы ў некаторых стужках у тых жа сацыяльных сецівах, і вы пабачыце, якая нас чакае будучыня, калі мы не дадзім своечасова адказу, вось, і не дадзім зноўку пазначэння таму, што адбываецца. У тым ліку пазначэння і таму, што яны называюць судамі, таму, што яны называюць выбарамі, таму, што яны называюць знявагай прэзідэнта, таму, што яны называюць там здзекамі, жартамі зноўку і гэтак далей. І вось калі на нармалёвай прававой навуковай падставе і на падмурку адпаведна мы гэта ўсё дадзім, адказы на гэтыя пытанні, наступным пакаленням будзе значна прасцей не дапусціць паўтору вось гэтага ўсяго. Ну і давайте, спадар Евген, нарэшце да нашай асноўнай тэмы, бо часу не шмат, а пагаварыць ёсць пра што. І можа быць, тут добра разважаць пра тое, што там будучыя пакаленні, там паўтору, там, а пра сёння думаць. Ну, устаміліся людзі. Яны хочуць спынення рэпрэсій, яны хочуць вяртання на радзіму, яны хочуць вызвалення палітвязняў, каб нарэшце абняць сваіх родных і блізкіх, уратаваць іх ад катаванняў, ад смерці за кратамі, урэшце рэшт. Ну, можа, дзеля гэтага і варта пайсці на нейкае нацыянальнае прымярэнне сёння, каб потым з тымі праблемамі, пра якія мы ўсе кажам, ну, некалі потым, заўтра разабрацца. Ну, ведаеце, як там любілі казаць, спачатку эканоміка, а беларуская мова калі-небудзь пазней, калі вот там вот з гэтым справім. Так, ну, але давайте думаць сённяшнім днём і сённяшнімі нашымі патрэбамі. Ці магчыма такое замірэнне, на якіх падмурках і да чаго это можа прывесці? Давайте, вам слово. Тут я б параіў нашим гледачам вярнуцца да нашага этэру двухтыднёвай даўніны, дзе мы гэта, падаецца, абмяркоўвалі ўсё. Так, усе гэтыя прапановы здацца, паўсці на каленях, вызваляць любой цаной і гэтак далей. І, падаецца, зноўку гісторыя дэманструе, што не толькі гісторыя, а проста здаровы сэнс. Дэманструе, што такое ў нашай сітуацыі немагчыма. Прымірэнне магчыма, калі два бакі, ці колькі бакоў канфлікту існуе, яны маюць жаданне і волю да гэтага прымірэння. Пакуль вось, што выцякае з тых словаў, якія вы працытавалі, гэтай самай прапагандысткі, не памятаю, як яе, салодкая, не салодкая? Гладкая. Гладкая. Не ведаю, наколькі яна салодкая, но, відаць, гладкая, да. Не думаю. Ось, што тут ніякага жадання прымірацца няма. І тое, што я казаў, вось гэты метад пераводу з хворай галавы на здаровую, паказвае, што якраз яны імкнуцца, яны прагнуць гэтага падзелу, вось гэтага расколу. Недарэмна запускаецца увесь час у масы наратыў, што беларускае грамадства жахліва расколата, вось проста на попал. Вось любімая тэма, так, што крышачку так пачынае легітымізаваць рэжымы тое, што ён робіць. А палова ж насельніцтва за яго, так? І вось нам трэба неяк прымірацца і жыць, хоць зноўку здаровы сэнс, ды, уласна кажучы, назіранне таго ж 20-го году дэманструюць, што далёка не 50 на 50. 80 на 20, добра, не бярем 97 на 3, 80 на 20, вось гэта крайняя саступка, якую я магу зрабіць, вось, тым аматарам там штосьці паказаць пра расколатае грамадства. І, дарэчы, тэма такая не надта добрая, бо, канешне, у нас не атрымаецца, ні ў кога не атрымаецца раскалоць грамадства па лініі падтрымкі Лукашэнкі, ягонага рэжыму, і падтрымкі дэмакратычных пераменаў, бо зноўку, падаўляючая большасць за перамены.
Но можна ж раскалоць па іншых нейкіх лініях, вось як недавно хтосьці знаёмы цытаваў даследаванне сацыялагічнае, дзе, падаецца, было пытанне, а хто ёсць сапраўдным беларусам, так? Я не блытаю з фармулёўкай гэтага пытання. Ну прынамсі так мы чулі гэта ад прафесара Вардамацкага, так это гучала. Так, і што сапраўдны беларус той, хто не з'ехаў. Не з'ехаў у фізычным сэнсе, не ў псіхічным, як мы высветлілі, так? Вось само гэтае пытанне, яно ўжо убівае свой клін у грамадства. Яно падштурхоўвае людзей да разважанняў, а што ёсць сапраўдныя беларусы, а ёсць несапраўдныя беларусы. Вось калі хтосьці напіша, што гэта вось накіравана на раскол у грамадстве, я з ім пагажуся. Бо такія пытанні гэта якраз вось, не ведаю там, ну хутчэй за ўсё па непаразуменні. Яно ўзнікае і, скажем так, па незамутненасці нашага грамадства, якое ўсё яшчэ верыць у менталітэты, у нацыянальныя характары, у сапраўднасць, несапраўднасць прадстаўнікоў той ці іншай нацыі. Вось яны думаюць: о, блин, офігеннае пытанне мы прыдумалі, зараз нам людзі скажуць, хто ёсць сапраўдным беларусам. Опанькі, гэта першы крок да вельмі непрыемных з'яваў, дзе падзел грамадства у рамках дыскусіі, хто ёсць сапраўдным беларусам і ці маюць рацыю той, хто з'ехаў, і той, хто застаўся, там можна дайсці да больш пры прымяненні высілкаў да куды больш горкіх вынікаў, такіх як, напрыклад, генацыд. Гэта першы крок да генацыду, калі пачынаюць падзяляць людзей і казаць, што вось яны сапраўдныя, а гэта не сапраўдныя. Ну, зноўку вяртаемся у першую палову 20-го стагоддзя і памятаем гэтую любімую забаўлялку і нацыстаў, якія па расавым прынцыпе падзялялі, і бальшавікоў, якія па клясавым прынцыпе падзялялі, а ў выніку зноўку маса ахвяраў, вялікія траўмы і гэтак далей. Так што вось тут, канечне, вялікая праблема, што мы цяпер ужо, калі казаць пра цяперашні час, можам сваімі не зусім абдуманымі словамі, дзеяннямі сапраўды наклікаць вялікую беду. І тут я б усё ж такі не зацыкліваўся на гэтым, што вось цяпер вызначаць там, хто мае рацыю, хто не мае. Лепш глядзець у будучыню, прасцей будзе прабіць вось гэты сцены, якія цяпер перад намі стаяць. Не маю на ўвазе тыя, якія за мной. І калі казаць, што вось можа цяпер трэба, вяртаючыся да гэтай тэмы, цяпер трэба прымірацца, ну няма жадання з таго боку прымірыцца. Мы ж бачым, нават калі вось гэта, як любяць казаць, сігналы падаваліся, так, партнерам на захадзе, што вось я, маўляў, здзейсніў акт вялікага гуманізму, адпусціў там некалькі дзесяткаў чалавек, ну пасадзіў пару сотняў пры гэтым, ну вось глядзіце, гэта і ёсць сігнал. Вы здымаеце з мяне санкцыі, вы прызнаеце мою легітымнасць, вы пачынаеце са мной абшацца, но вы даеце мне працягваць людажэрстваваць у маёй краінцы. Вось гэта суверэннае маё права пажыраць сваіх грамадзянаў, сваіх падданых. І такім чынам мы бачым, што адрасат вось гэтай прапановы прымірэння зусім не беларускае грамадства. Не тое, што ў Беларусі, не тое, што апынулася за мяжой, а гэта ў першую чаргу палітычны істэблішмент замежны. Вось як тут беларускае грамадства можа казаць і спадзявацца на нейкае прымірэнне? На поўную капітуляцыю, у тым сэнсе безумоўную, вось як нацысты падчас Другой сусветнай вайны ў Еўропе. Яны прынялі безумоўную капітуляцыю, то бок рабіце з намі ўсё, што пажадаеце. Мы просто больш не можам супраціўляцца. Вось беларускае грамадства не ў такім стане, каб прымаць гэтую безумоўную капітуляцыю, больш за тое, ну гэта фактычна будзе самазабойствам для нацыі. Калі яна пойдзе на такі крок і, власна кажучы, ну ніхто з лідараў на гэта і не пойдзе. Хоць, канечне, будуць гучаць такія тэмкі, будуць закідвацца наратывы, так. Галоўнае ж гэта вызваліць палітзняволеных. Тое, што мы іх вызвалім толькі
пры умове змены рэжыму, і рэжым пры гэта просто крычыць, ён піша сабе на ілбе неонавымі літарамі, ніякіх вам паслабленняў не будзе, вы ўвогуле ніхто, вы аб'екты. А мы будзем размаўляць з суб'ектамі, гэта вось палітыкі з іншых краін. Вось у такой сітуацыі толькі зноўку перамога над рэжымам, ягоная змена, яна дазволіць вырашыць вось гэтыя праблемы і сапраўды спыніць пакуты людзей. І вось далей ўжо вяртаемся да нашай тэмы, будзе пытанне аднаўлення справядлівасці. Бо пры нашых умовах справядлівасць, на жаль, аднавіць немагчыма. Ну да тэмы аднаўлення справядлівасці ці кажучы адным словом люстрацыі, ну умоўна так мы звернемся трошку, ну я разумею, что я так просто коротко для тому, что тут ідзе абмеркаванне зараз у чаце про тое, что там люстрацыя і без гэтага ніяк, але давайте що ж таки поступово, то есть на сёння вам ніякім чынам магчымасцяў для, ну скажем, працэс пачатку працэса нацыянальнага замірэння дзеля захавання нацыі, дзеля выратавання людзей, дзеля спробы, ну вось гэтую падзел на две часткі нашага беларускага грамадства неяк вот зменшыць, вам не бачыцца такой магчымасці зусім, а самараспусціцца? Так мы ж абмяркоўвалі гэта 2 тыдні таму. Ну так. Абмяркоўвалі. Я казаў, што гэта не варыянт, гэта толькі пашырыць магчымасці рэжыму. Мы яго закансервуем такім чынам, будуць, ну добра, усе паглядзяць, што беларусы змірыліся, што яны перагарнулі старонку, на захадзе не думаю, што гэта праігнаруюць, і яны вырашаць, ну добра, будзем дамаўляцца з Лукашэнкам, якія там у яго умовы. Значит, сябруем з ім, а дазваляем пры гэтым пажыраць сваіх людзей. Ну і што, і каму ад гэтага будзе лепей? Ну, Лукашэнку так, безумоўна, гладка будзе лепей. Магчыма, Азаронку таксама. Суддзям, супраць якіх санкцыі ўвялі за тое, што яны робяць, з іх здымуць гэтыя санкцыі, ім таксама, конечно, будзе лепей. Но дзе тут выгада беларусаў? Вось патлумачце, калі ласка. Ніхто апроч беларусаў саміх пра нейкае там свае выгады не паклапоціцца, нават калі мы кажам, што не трэба здавацца і самараспускацца. Але паглядзіце, што мы зараз назіраем, якія працэсы, пры тым, што захад з аднаго боку гаворыць, што не-не-не, ніякія там перамовы, размовы немагчымыя. У той жа час мы бачым артыкулы Прыгермана у амерыканскіх часопісах, мы бачым вандровачкі Дмітрыева вот с этими посылами у Бундестаг, мы бачым фоточку Мільянцова з Міністэрства обороны Францыі з потым са словамі «О, а прадстаўнік міністр обороны вашай дэмакратычных сілаў, нікуды яго не запрашаюць, а тут вот на табе прадстаўнік рэжыма у калідорах Міністэрства обороны Францыі гуляе» і гэтак далей. Тут не зусім праўда, бо я бачу фотачкі з прадстаўніком кабінету по обороне на вельмі высокіх узроўнях еўрапейскіх. Так што тут вось яшчэ адзін метад, неправда. Хлусня, гэта як зноўку вось Лукашэнку дзе-небудзь сфоткаюць на якім-небудзь кліматычным саміце, і потым тыражуюць паўсюль па гэтак званых незалежных медыа. Тое, што Ціханаўская сустракаецца, ці прадстаўнікі кабінету сустракаюцца на вышэйшых узроўнях, пра гэта маўчок, бо ёсць жа наратыўчык, яны нічога не робяць. Вось беларусам можна пасля гэтага даводзіць, што здавайцеся, ідзіце на літасць гэтага самага людажэра, бо у вас няма іншага выйсця, бо Мільянцоў засунуў за пояс усіх вашых гэтых самых лідараў. Вось. Но гэта не адпавядае рэчаіснасці проста. Добра, але калі мы кажам пра нейкія нацыянальныя прымірэнні, сярод так адзін галоўны прыклад, по-мойму, які гучыць, ну вот паглядзіце, што адбывалася ў Руандзе. Геноцид, вынішчэнне. Ну але калі зразумелі, што ну трэба неяк ратаваць сябе, краіну, нацыю, ну знайшлі магчымасці для нацыянальнага прымірэння. Няўжо беларусы не знойдуць? Ну, зноўку, ўсё ж таки давайте не параўноўваць сітуацыю ў Руандзе і сітуацыю ў Беларусі.
Там сапраўды падзеленая краіна па нацыянальным прынцыпе, па этнічным, і там ўсё гэта вылілася зноўку спачатку ў выдзяленне чужого, потым у грамадзянскай вайне 90-92 год у Руандзе ішла грамадзянская вайна. Дарэчы, пасля гэтага паспрабавалі правесці вось гэты аднаўленчы працэс прымірэння, а прывяло ўсё да таго, што зноў правялі гвалт у палітыку, быў забіты прэзідэнт, які прадстаўляў народнасць хуту. А за гэта хуту пайшлі рэзаць тутсі. Тут, канечне, вельмі моцна і мас-медыя папрацавалі, і палітыкі мясцовыя. Ну, мы памятаем, так, радыё «Тысячы пагоркаў». А вось цяпер Руанда зноў перайшла да вось гэтага працэсу прымірэння. І тут, ведаеце, ну, часу у нас, канечне, не шмат. Як любая сфера дзейнасці чалавека, у тым ліку вось гэты працэс прымірэння гэта тое, што завецца правасуддзе пераходнага перыяду. Ён таксама мае свае розныя падыходы, сваю структуру, свае метады. І вось два асноўных, скажем так, канцэптуальных падыходы да прымірэння пасля праблемаў. Мы не бярэм толькі вось, скажем, грамадзянскія войны, генацыд. Ну, у прынцыпе, калі адбываліся злачынствы з боку дзяржавы і адпаведна апаратаў, там інстытутаў дзяржавы у дачыненні да грамадзянаў, і трэба неяк аднавіць справядлівасць. Вось тут ёсць, па-першае, адплатная мадэль, так званая. Адплатная мадэль, калі караюцца тыя, хто здзейсніў злачынствы. Ну, класічны, конечно, прыклад гэта Нюрнбергскія трыбуналы, якія былі накіраваны на тое, каб пакараць. Там не было пытання пра прымірэнне. Ну, ніхто не збіраўся прымірацца, канешне, з нацыстоўцамі і нацысцкімі злачынцамі. Вось, а цяпер у свеце больш папулярнасць набывае аднаўленчая мадэль. Аднаўленчая мадэль – гэта калі галоўнае не пакаранне, а высвятленне праўды. Высвятленне праўды, і на гэтым падмурку адпаведна вось тое, пра што я казаў, разуменне, як мы да гэтага прыйшлі і як да гэтага не прыходзіць далей. Ну і плюс функцыя вось гэта прымірэння ў грамадстве. Не ўсе пагаджаюцца з вось гэтым аднаўленчым падыходам, бо ён сапраўды так асабліва на першы погляд выглядае ну, не зусім адэкватным. Вось на чым грунтуецца аднаўленчая мадэль? Гэта магчымасць і ахвяры, і злачынцы выказацца, вось, і прычым падчас выказацца ў дыялогу паміж сабой. Вось, напрыклад, калі браць на індывідуальным узроўні, не на нацыянальным, хаця вось у той жа Руандзе і такія былі выпадкі, гэта калі гвалтаўнік сустракаецца з ахвярай згвалтавання, і вось яны спрабуюць гэта ўсё прагаварыць са свайго пункту гледжання дзеля таго, каб выйсці на, можа, не прымірэнне там, но на пераадоленне вось таго, што яны перажылі. І ну, я неяк назіраў калісьці гадоў 20 таму такі працэс, калі маці забітага падлетка амерыканскага сустракалася ў турме з забойцай. Вось, я б не казаў, што мяне гэта моцна ўразіла, як метад аднаўлення справядлівасці. Я гэтага не разумею. Но калі глядзець на вось сітуацыю той жа Руандзе, там былі такія з'явы, як лягеры. Сумесныя лягеры, дзе збіраліся ахвяры вось гэтага генацыду, ну тыя, хто выжыў, хто згубіў блізкіх, хто зноўку зрабіўся ахвярай згвалтавання, і тыя, хто здзейсняў гэта. Там быў націск на адукацыйныя нейкія працэдуры, вось на гэтыя прамовы, хто што здзейсняў дзеля таго, каб высветліць праўду. І пакуль яшчэ вынікі, ну, мы бачым, у Руандзе няма асабліва паўтору генацыду, но яшчэ не вызначаныя вынікі вось менавіта такога падыходу, вось гэтага самага аднаўленчага, калі і ахвяры, і злачынцы даюць магчымасць выказацца.
Хоць на ўзроўні дзяржавы вось у пляне працэсу прымірэння нацыянальнага такі метад даволі шырока прымяняецца. Ну, класічны прыклад гэта Паўднёва-Афрыканская рэспубліка, там у 90-х гадах існавала камісія па прымірэнні, і узначальваў знакаміты вельмі вядомы святар каталіцкі чорнаскуры Дэзмонд Туту. І гэтая камісія якраз вось паставіла сваёй мэтай не пакаранне, а высвятленне праўды. І там усе, і белыя, якія там паліцыянты, вайскоўцы, якія здзяйснялі злачынствы ў гады апартэіду супраць чорных, і чорныя, якія здзяйснялі злачынствы супраць белых, і чорныя, якія здзяйснялі злачынствы супраць чорных, маглі прыйсці ў камісію і выказаць усё, што яны ведаюць, распавесці, што яны здзяйснялі, што яны перажылі. І вось гэта быццам бы было заклікана аднавіць вось гэтае адзінства ў грамадстве. Крытыка даволі вялікая была з боку, у тым ліку, ахвяраў і родзічаў тых, хто загінуў, калі яны чулі вось гэтыя аповеды катаў, як яны забівалі іхніх блізкіх. Канешне, там не ўзнікае пачуццё аднаўлення справядлівасці. Тым больш, што хто выступаў у гэтай камісіі, ён адназначна не падлягаў крымінальнаму пераследу. Вось гэта адна з умоваў такіх камісіяў, гэта без крымінальнага пераследу, бо лічыцца, што праўда, яна важнейшая за пакаранне. Вось мы даведаемся праўду, і мы потым здолеем не паўтарыць гэта. Мы адразу заўважым, дзе ўзнікае слабое месца ў грамадстве, дзеля таго, каб там прымяніць пэўныя лёкавыя сродкі і пазбегнуць паўтарэння. Вось тут немагчыма не пагадзіцца, што сапраўды, калі ты ведаеш праўду, то тады як людзі, з якімі матывацыямі яны ідуць у тыя ж каты, так? Навошта яны забіваюць сабе падобных? Як зноўку вось нараджаецца гэта пачуццё ненавісці да пэўнай групы, як яно выхоўваецца? Вось гэта ўсё разуменне, оно дазваляе грамадству не дапусціць у далейшым. Но гэта не заўжды зноўку дае пачуццё аднаўлення справядлівасці. Вось паслухаўшы, якія злачынствы яны здзяйснялі, і разумеючы пры гэтым, што яны за гэта ніякага пакарання не панесуць. Тут беларускаму грамадству таксама трэба будзе думаць, як тут вот што абраць: светлую будучыню ці вось гэтую салодкую помсту. Зноўку, наколькі яна салодкая, тут пытаннічка. Бо калі паглядзець на ёсць крыважэрнасць у нашых людзях, калі чытаеш асабліва там якія-небудзь коменты вось пра злачынствы рэжыму, і там проста ж усіх там накал. Гісторыя паказвае, што грамадства, якое дазваляе сабе вось рэалізаваць гэтыя пачуцці не надта добрыя, яно потым проста вырашана на тое, каб гэта ўсё паўтараць і хадзіць па гэтым зачараваным крывавым і пакутлівым коле, пакуль не знойдзе ў сабе сілы ўсё ж такі яго разарваць і зразумець, што будучыня больш істотна, чым вось гэта імгненная прага помсты. Так, я хацеў бы зрабіць невялічкую аб'яву, і мы працягнем далей. Ўсё ж таки набліжаюцца святы, каляды, Раство, Новы год. І, шаноўнае гаспадарства, калі у вас ёсць магчымасць, ёсць два выдатных таких калядных збора. Па-першае, Беларуская рада культуры збірае на калядныя падарункі для палітвязняў, сваякоў палітвязняў і дзяцей палітвязняў, дзеячоў культуры. Таму, калі ласка, я папрашу зараз даць спасылачку, калі ёсць магчымасць, падтрымайце. Ну і Байсол таксама ладзіць свой такі збор, традыцыйны збор напярэдадні калядаў, на калядныя падарункі для дзяцей палітвязняў. Калі ёсць магчымасць, калі ласка, падтрымайце
ну ці той ці іншы збор, а ёсць магчымасць, то можете абодва падтрымаць зборы. Я думаю, что такую магчымасць падарыць радасць напярэдадні святаў людзям, якія пацярпелі, палітвязням. Дарэчы, колькасць палітвязняў ізноўку вырасла, праваабаронцы прызналі 13, здаецца, яшчэ чалавек палітвязнямі, і на дадзены момант у Беларусі 1305 афіцыйна прызнаных палітычна зняволеных. Я яшчэ раз скажу, афіцыйна прызнаных, тому что па палітычных артыкулах значна больш людзей знаходзяцца у катавальнях лукашэнкаўскага рэжыма. Да тэмы ўсё ж таки аднаўлення справядлівасці, пакарання ці ілюстрацыі, умоўна кажучы, вот як шмат пішуць у нас зараз у каментарах. Усё ж таки, вам не падаецца, што калі сёння мы будзем педалировать, агучваць гэтую тэму і казаць, што вас чакае ілюстрацыя, калі рэжым падзе, калі ўлада зменіцца, кожны адкажа за свае злачынствы, рыхтуйцеся, там вот спісы ёсць, вас там падалі на санкцыйныя спісы і гэтак далей, то гэта цэментуе той бок, які нават не ведае, можа яму асоба нічога не пагражае, можа яму толькі пальчыкам вось так вот скажуць, ну навошта ты так рабіў і ўсё, але раптам не, раптам я пайду туды за краты і займу месца там Марыі Калеснікавай ці Міколы Статкевіча. Гэта цэментуе і аддаляе нас ад гэтай перспектывы нейкіх зменаў і пачатку працэсаў, ну я не кажу, спробы замярэння і аднаўлення нацыянальнай еднасці. Угу. Ну, па-першае, я б тут казаў, што падзенне рэжыму ёсць непазбежным. Тут што не рабі, колькі людзей не кідаю ў турмы, колькі не забівай, колькі не ваюй, падзенне рэжыму будзе непазбежным. І відавочна, што значная частка тых, хто абслугоўвае гэты рэжым і выконвае ягоныя загады, перажыве гэтае падзенне. І відавочна, што нават калі там сам Лукашенко залезе ў свой Боінг і куды-небудзь уляціць, хоць я цяжка сабе уяўляю, куды у наш час можна яму бяспечна улецець. Так, каб і яго не кранулі, ягоныя мільярды не кранулі. Вось, відавочна, што ў гэтым Боінгу месца для падаўляючай большасці тых, хто абслугоўвае рэжым, не знойдзецца. І вось ім давядзецца сутыкнуцца якраз з раз'юшанай беларускай нацыяй, вось гэтай самай большасцю падаўляючай, якая прагне пераменаў. А вось далей ужо так, ёсць варыянты. Мы бачылі ў гісторыі варыянты, і зноўку я сёння ўжо казаў вышэй, што судзячы па коментах у сецівах, на форумах і гэтак далей, прагнуць крыві беларусы, некаторыя прынамсі, і цалкам можа паўтарыцца мадэль, ну, напрыклад, усім вядомая, якая адбылася ў 2011 годзе ўвосень, калі Муамар Каддафі і ягоныя набліжаныя, у тым ліку ягоныя сыны, трапілі вось у гэтыя ручонкі людзей, якія вельмі прагнулі крыві. Відэо ёсць, я яго апісваць не буду, аматары жорсткасці могуць паглядзець яго. Вось, тут ніякія аповеды, што ну я проста баяўся, што вы надо мной расправіцеся, не маюць ніякай рэлевантнасці, ніякай цэны. Вось, зноўку, можа, хто ўжо і слаба памятае, калі талібы ўвайшлі ў Кабул, яшчэ ў 90-х гадах, як яны паступілі з тагачасным кіраўніком Афганістану Наджыбулой, якога, уласна кажучы, кінулі ўсе, у тым ліку і Саюз, які распаўся, які яго і паставіў на гэтую пасаду. Вось, але для астатніх скажу, што такія нацыі, якія вось пачынаюць свой шлях да іншага жыцця з забойстваў папярэдніх, гэта вельмі кепска адбіваецца на карме. І зноўку, калі мы паглядзім на краіны, якія так расправіліся з кіраўнікамі, там, з паслугачамі былых рэжымаў, яны даволі так кепскенька потым жылі і працягваюць жыць. Вось возьмем Ірак, дзе Саддама Хусейна, канешне, не адразу там закатавалі, а павесілі нават пасля вынесення прысуду.
адпаведнага, ўсё роўна ў Іраку спакою няма. І гэта краіна, ну, не сказаць, што failed state, но відавочна, што цэнтральны ўрад не зусім эфектыўна кантралюе свае часткі. Там, уласна кажучы, прахадны двор, там дзейнічаюць усе хто заўгодна. Амерыканцы, іранцы, у курдаў там свая тэрыторыя практычна незалежная. Вось, так што тут зноўку трэба глядзець. Іншы варыянцік вось пра тое, што вы казалі, што каб не цэментаваць гэтую самую вось падпорку цяперашнюю рэжыму, такое таксама было ў гісторыі, вось, напрыклад, у Сальвадоры пры дэмакратызацыі папярэдне было падпісаным пагадненне паміж прадстаўнікамі папярэдняга рэжыму хунты і дэмакратычнымі сіламі, што ніякага пераследу вось гэтых самых прадстаўнікоў хунты і іхніх паслугачоў не будзе. Тое ж самае ў шэрагу афрыканскіх краін, гэта у Кеніі было, у Конга было. Дарэчы, у гэтых краінах потым утвараліся якраз камісіі праўды дзеля таго, каб, ну, вось, хаця б скарыстацца вось гэтым сумным досведам, дзеля таго, каб зразумець, як яго не паўтарыць. Але гэта зноўку неспрыяльна ўплывае на ўспрыяцце грамадствам справядлівасці. Аргентына. Аргентына – гэта хрэстаматыйны прыклад пераадолення вось гэтых самых наступстваў дыктатуры, вельмі непрыемнага крывавага рэжыму, падчас якога тысячы чалавек зніклі без вестак. Потым высветлілася, як іх забівалі, катавалі. Вось гэта брыдкая вайна, тое, што завецца. І як толькі перайшлі да дэмакратыі, зноўку вось у нас ёсць гэтае ўяўленне, што ніякі жорсткі дыктатарскі рэжым крывавы не сыходзіць па сваёй волі. Па сваёй волі ён, канешне, не сыдзе, но ёсць сітуацыі, калі вось эканамічная сітуацыя, сацыяльная сітуацыя ў краіне, масавыя пратэсты, ўсё гэта было ў Аргентыне, яны прымушаюць проста гэтых дыктатараў, гэтай дыктатуры пакінуць уладу дзеля таго, каб не прыйсці да больш сумных наступстваў, як, напрыклад, Муамар Каддафі прыйшоў. І там, як толькі прыйшла дэмакратычная ўлада, першы дэмакратычны прэзідэнт Рауль Альфансін адразу аддаў пад суд, быў прыняты закон адпаведны, бо прававая база для аднаўлення справядлівасці – гэта вельмі істотны момант, які таксама і спрэчным можа быць. І вось аддалі кіраўніцтва гэтай самай вайсковай хунты пад суд. А прывяло гэта да таго, што пачалі выступаць вайскоўцы. Вось тыя самыя людзі, якія ў тым ліку былі задзейснены ў здзяйсненні злачынстваў, выкраданні людзей, катавання, забойствах, ну і проста вайскоўцы, якія адчувалі салідарнасць вось з гэтымі самымі сваімі калегамі, якія трапілі пад суд, і былі нават узброеныя выступленні, што прымусіла Альфансіна спачатку выдаць закон аб спыненні вынясення ініцыяцыі новых судовых працэсаў, а потым выдаць закон аб непадсуднасці тых, хто выконваў загады вышэйстоячых. І вось гэта выклікала таксама такую незадаволенасць у грамадстве, што, ну, праўда, 10 год спатрэбілася, каб улады ў Аргентыне зноў вярнуліся да аднаўлення вось гэтай справядлівасці і судовых працэсаў. Судовыя працэсы, уласна, пачаліся толькі вось гадкоў 10-15 таму, рэальныя, з рэальнымі тэрмінамі для тых, хто здзейсняў забойствы, катаванні, выкраданні людзей і гэтак далей. І вось тут зноўку для Беларусі ў тым ліку будзе гэта пытанне, як аднавіць справядлівасць, але пры гэтым не прыйсці да большых праблемаў. У выглядзе, напрыклад, бунтаў тых жа губазікаўцаў ці амапаўцаў, ці яшчэ якіх сілавых структураў. Дарэчы, я выбачаюся, спадар Яўген, перабіваю, просто наши гледачы ў якасці аргументаў супраць ваших аргументаў прыводзяць гісторыю расстрэла сям'і Чаўшэска у Румыніі,
и пишут, что ну вот у Румынии Чаушеску как бы забили и нібыта жывуць у Евросоюзе і у НАТО. Дарэчы, расстрэл Чаушеску, Миколая і яго жонкі адбыўся 25 снежня 89 года. Ну вот такая сумный вялікімі парушэннямі закону, і у выніку тых, хто расстрэльваў Чаушеску, аддаваў загады і, власна кажучы, арганізоўваў гэта ўсё, паўсталі перад судом і атрымалі свае прысуды. Яны да, але пра краіну размова пра то, што ну вот как бы пакаралі такім чынам і краіна пайшла далей. Яшчэ адзін аргумент: Мусаліні павесілі і што, пагана ў Італіі? Дык я думаў, раней прыгадаю, што нацыстоўскіх злачынцаў павесілі, чым Мусаліні. Ну вы ўжо ўзгадывалі пра Нюрнберг, поэтому как бы тут уже... Так, тут зноўку я ж кажу не сваю пазіцыю, а я кажу тыя варыянты, якія існуюць і існавалі ў гісторыі. А потым мы ўжо можам паглядзець наконт эфектыўнасці тых ці іншых метадаў і абраць тыя, якія нам пасуюць сапраўды. Калі мы бярэм Італію, там усё ж такі, як і Нямецчыну, як і Японію, пасля Другой сусветнай вайны, там быў вось гэты момантик акупацыі. Зноўку, мы ж з вами не абгаварылі умовы, пры якіх адбудуцца змены ў Беларусі. А яны могуць быць вельмі рознымі. У тым ліку, на жаль, акупацыя. Прычым, ну, добра, мы не бярэм расійскую акупацыю, а, вось скажем, акупацыю з боку заходніх краін, калі Беларусь будзе ўцягнута ў паўнамасштабную вайну супраць краін НАТО, пра неабходнасць якой так радасна і зацята кажуць, што ў Маскве, што ў Менску, гэтыя самыя кіраўнікі, тады будзе адна сітуацыя. Праўда, тут мяне больш непакоіць, канешне, расійскі варыянт. Вось, ну гэта асобная тэма, якую можна абсудзіць, гэта лёс Расіі далейшы. Вось, а калі казаць пра Беларусь, вось зноўку прыйдуць гэтыя акупацыйныя сілы, вось калі яны прыйшлі ў 44-45 гадах, яны практыкавалі адплатную мадэль. Так, асабліва не было пасля гэтага праблемаў, хоць пытанні ўзнікаюць перыядычна і да нашага часу, і папрокі, што гэта правасуддзе пераможцаў. Асабліва, дарэчы, моцна гэта гучала і гучыць не ў еўрапейскім рэгіёне, а ў краінах Азіі, асабліва ў Паўднёвай Азіі, якія былі уцягнуты ў Другую сусветную са свайго боку, з боку Японіі. І калі пачаліся працэсы над японскімі ваеннымі злачынцамі, з боку гэтых азіяцкіх краін, ну, у першую чаргу Індыі, былі вялікія запярэчанні. А што гэта такое? Што вы пераможцы судзіце? Бо для тых жа азіяцкіх краін японцы неслі вызваленне быццам бы ад каланіяльнага прыгнёту. Вось індусы ўвогуле выступалі вельмі доўга супраць трыбуналаў панад японскімі злачынцамі ваеннымі. Так што тут вельмі непросты падыход. Дарэчы, мала хто ведае, што пасля Першай сусветнай вайны таксама пленаваліся трыбуналы, яны і праводзіліся ў Ляйпцігу. З 21 па 27 год, калі я не памыляюся, там было 900 з нечым падсудных, 888, падаецца, апраўдалі ўвогуле. Вось, ну, большасць проста не з'явілася. У суд ні падсудных, ні сведкаў. Вось, но там цікавая была перад арганізацыяй гэтых трыбуналаў пазіцыя Гондураса. Ягоны прадстаўнік вельмі жорстка настойваў, што ўвогуле нельга судзіць вось гэтых самых кіраўнікоў нямецкай імперыі, у тым ліку імператара былога Вільгельма, бо няма такіх законаў. Гэта наконт прававой базы. Дык вось, вяртаючыся да нашых, ну, скажем так, больш да нашых часоў, я разумею, што цяпер людзі, яны вельмі жорстка настроены, у іх адпаведны стан унутраны нерваў, хочацца адпомсціць. Вяртаемся да сітуацыі ў Аргентыне. Вельмі хацелася адпомсціць, но гэтае жаданне помсты, прага помсты, магла прывесці да грамадзянскай вайны.
Вось якраз тое самае, з чаго мы пачалі вось гэты наш доўгі экскурс, у тым ліку гісторыю, што ці не прывядзе наша прага помсты да цэментацыі рэжыму і адпаведна жадання з ягонага боку супрацьстаяць да апошняга. І вось гэта прымусіла, вось гэтая пагроза грамадзянскай вайны прымусіла аргентынскага прэзідэнта Альфансіна выдаць запар 2 законы, якія спынялі пераслед тых, хто здзейсніў злачынствы за часам хунты. Праз 15 год пасля гэтага зноў вярнуліся да гэтай тэмы, і вось у мінулым дзесяцігоддзі якраз пайшлі гэтыя працэсы, і злачынцы пачалі атрымліваць свае прысуды. Но за гэты час зноўку ў грамадстве была усталяванай, скажем так, вось гэтая праўда, узаемапаразуменне і супольнае разуменне, што так трэба вось гэтых людзей караць, асудзіць. Што тычыцца зноўку месседжа, бо час сыходзіць, даводзіцца так скакаць. Што тычыцца месседжа цяперашнім паслухачам рэжыму, я не думаю, што пагроза люстрацыяў і пагроза крымінальным пераследам тым, хто удзельнічаў у злачынствах, хто здзейсняў злачынствы. Гэта ж не толькі тыя, хто непасрэдна катаваў людзей. Зразумела, гэта хто ўсё арганізоўваў, аддаваў загады, хто суудзейнічаў у незаконным захопе ўлады, калі фальсіфікавалі выбары. Там, канешне, трэба вызначаць ролю і месца кожнага, унёсак кожнага ў гэтыя працэсы. Но тым не менш, гэта будзе абавязкова. А тым, каго палохаюць вось гэтыя перспектыўкі пераследу, ну, прыкіньце, што будзе, калі вы будзеце там змагацца да апошняга. Да апошняга ўсё роўна не будзеце. А гэтым змаганнем, зноўку, вышэй казаў, рэжым падзе ўсё роўна, без варыянту. Гэтым змаганнем толькі аслабіце пазіцыі тых людзей, якія жадаюць аднаўлення справядлівасці праз прымірэнне, праз судовыя працэсы, вынесення справядлівых прысудаў, і дадзіце волю тым, хто жадае крывішча. І вось гэтым самым бетонным прыхільнікам рэжыму, вось, калі ласка, вырашайце, які лёс вы сабе хацеце абраць. Гляньце, што адбываецца ў Сірыі, ў наваколлі, як Ірак выдае вось тых гэтых самых жаўнераў, якія за асадаўскі рэжым да апошняга ваявалі. І што іх цяпер будзе чакаць? Дарэчы, канечне, гэты самы Хіят Тахрыр аш-Шам імкнецца ягоныя лідары не дапускаць да крывавых разборак. Но тут на месцах зноўку відэо даволі шмат, як распраўляюцца і з афіцэрамі, і з жаўнерамі, чыноўнікамі, чальцамі сям'і Асаду, якія трапілі ў лапкі гэтым самым паўстанцам, якія вельмі азлобленыя за гэты самы супраціў да апошняга моманту. Такім чынам не пазбегнуць адказнасці, і лепш, канечне, зрабіць гэтую адказнасць як мага больш лагоднай для сябе. Таму вось, падмурак для нацыянальнага прымірэння, калі ласка, пераставайце служыць рэжыму і пераходзьце на бок дабра. І тады, можа, вас чакаюць камісіі па прымірэнні і пошукам праўды, дзеля таго, каб беларусы пабачылі, як яны дакаціліся да такога, дзеля таго, каб потым гэта ніколі не паўтарылася. Ось, дарэчы, вельмі слушная парада і слушны падыход. Спадзяюся, што пачуюць і сапраўды не толькі пачуюць, але і прымуць. Дзякуй вялікі. Яўген Красулін быў з намі у нашым рэгулярным з ім эфіры раз на тыдзень. Каб не прапусціць, подписывайтеся, калі ласка. Ну і яшчэ раз звяртаюся да ўсіх, калі ёсць такая магчымасць, падтрымайце калядныя зборы на байсоле для дзяцей палізняволеных і на ад Беларускай рады культуры для палізняволеных дзеячоў культуры. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй, жыве вечна і з надыходзячымі калядамі ўсіх. Вас таксама.